Мы не умеем скарыстаць радыё. Часта замест перадачы раздаюцца галасы сваепадобнага джаз-банда. Александр Чарвякоў. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Пачнем. 24 раздзел «Нашая джазавая перадгісторыя» цытатай з архіўнага дакументу. Інтэнсіўную дзейнасць вядзе заходні філіял Белдзяржэстрады. Пры ім стварыліся два маладыя калектывы: джаз-ансамбль, кіраўнік Гольд Петербургскі Ляндау, і джаз-гол, мастацкі кіраўнік Юранд, арыгінальны па характары выканання ансамбль. Абодва гэтыя калектывы вядуць гастрольную дзейнасць у многіх гарадах Саюзу. Такая даведка змешчаная ў інфармацыі пра музычнае мастацтва ў заходняй Беларусі за 1940 год. Як вы можаце згадаць, менавіта з вакалістамі Юранда джаз БДЭ даў свой першы канцэрт у Беластоцкім паласе. Даваенныя запісы гэтага хору гучэлі ў нашым цыкле неаднойчы. Адметна таксама, што названы джаз-гол раней за ўсе іншыя беластоцкія джаз-фармацыі выступіў у Менску. Болей за тое, у выпуску сваіх першых савецкіх кружэлак джаз-гол Юранда апярэдзіў Дзяржджаз БССР. Знаўцы кажуць, што традыцыя мужчынскіх вакальных бэндаў у пап-культуры пачалася ў 1898 годзе з амерыканскага Edison Male Quartet. Такая колькасць вакалістаў, не большая, ідэальна падыходзіла да тагачаснай тэхнікі гуказапісу. У 1925 годзе справу працягнулі The Revelers, у перакладзе з ангельскае «гулякі», якія неспадзявана далі ўласнае імя ўсяму накірунку. Менавіта таму у міжваеннай Польшчы падобныя бэнды называліся рэвелерсамі, дакладней хурамі рэвелерсув. У звыклым складзе мусілі быць два тэнары, барытон, бас, плюс піяніст-акампаніятар, і ён жа, як правіла, бэнд-лідар, аўтар і аранжыроўшчык. Такія хоры выступалі пераважна ў кабарэ, ды тэатрах рэвю, імітавалі разнастайныя інструменты і ў цэлым джазавыя тэмбры ды лады. Кракатук. На распаўсюд такой формы ў Польшчы з сярэдзіны 20-х гадоў паўплываў і інтэрнацыянальны хор з Нямецчыны Comedian Harmonists, дзе ў складзе прысутнічалі баўгарын і польскі габрэй, а ў рэпертуары Одонна Кляра, Ежы Петербургскага, ды не толькі. Wenn die Sonja lustig stand, ist man gleich verliebt, weil es keine schönere Frau als die Sonja gibt. Wenn die Sonja lustig stand, fühlt man ihre Glut, Wolga, Wodka, Kaukasus liegen ihrem Blut. Sogar der Wladimir ist ganz verrückt nach ihr, lässt den Wodka stehen, nur sie anzusehen. Wenn die Sonja lustig stand, brüllt der ganze Saal, Sonja, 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 noch einmal. Першыя польскія рэвелерсы з'явіліся напрыканцы 20-х гадоў. Найвядомейшым стаў бадай
Хур Дана Уладыслава Данілоўскага з Варшавы. Мы ўпершыню згадвалі яго ў частцы 4, калі распавядалі пра Оскара Строка. Хур Дана канцэртаваў не толькі па ўсёй Еўропе, але і ў Савецкім Саюзе ды Злучаных Штатах. Кракатук. З хору Дана выйшлі самастойныя выканаўцы Адам Высоцкі ды Мячыслаў Фох. Цікава, што чалец хору, тэнар Аляксандр Крушэўскі, пакудзеля належаў да роду сурвілаў, акром спеву прафесійна займаўся жывапісам ды разьбярствам. Бас з першага складу Тадэвуш Богданович відавочна паходзіў з беларускіх татараў. Сярод пазнейшых удзельнікаў адзначым Казімера Лабудзя з Дзівінску, ды Ежы альбо Юрыя Беленю з Менску. Вашай увазе традыцыйны мазурак з біяграфічным тэкстам, запісаны да дзесяцігоддзя хору Дана ў 38 годзе, дзе побач з Масквой ды Берлінам згадваецца Пінск. Stary chór już stary, siwa głowa siwa, lecz niech mu zagrają, co jeszcze zaśpiewa. Bo w tym górze taka dusza, że go do śpiewania zmusza. Oj, dana, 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 chór. I propos kochanym w drogi starej budzie, pierwszy raz ich kiedyś usłyszeli ludzie. Kapelusze, pelerynki, niby prosto z Argentyny. Oj, dana, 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 chór. Od samego Pucka do samego Klaju jeździł chór i jeździł po caludzkim kraju. Śpiewał pińsku, śpiewał kłótnie, raz wesoło, a raz smutnie. Oj, dana, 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 chór. Potem byli w Moskwie, śpiewali paruski, cygańskie romanse, dumki, ciastuszki. Jeśli pija, pieśń paja, hajda только Марья зная. Ой, dana, Potem drąg na kwestę byli w Berlinie, śpiewali o Grecie i o Augustynie. Donnerwetter, meine Kleine, macie piwo bardzo fajne. Oj, mein lieber Dana, chór. Potem znów przez morze, aż na drugą stronę. Have you my baby, czołem Al Capone. Yankee Doodle, Leo England, Polish music, czyli z Biglem. Oj, dana, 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 chór. Potem znów spaghetti, włoskie niebo w górze i 4 bambina śpiewające w chórze. Giovinetta, signorina, o bel canto mandolina. Oj, dana, Plynął czas i minął lat 10. W kraju się urodził malutki prokwiątek. Więc wrócili i śpiewają, starą budę wspominają. Oj, dana, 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 chór. Stary chór już stary, siwa głowa siwa, lecz niech mu zagrają, co jeszcze zaśpiewa. Bo w tym chórze taka dusza, że go do śpiewania zmusza. Oj, dana, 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 chór.
Менавіта хор Дана даў старт падобным калектывам у Саюзе. Акурат падчас гастроляў польскіх рэвелерсаў па краіне Саветаў адпаведны вакальна-джазавы эпізод з'явіўся ў кінакамедыі «Весёлыя ребята», а пры тэатры імя Неміровіча Данчанкі ў Маскве ўзнік свой вакальны бэнд, як пісала прэса, менавіта пад уплывам хору Дана. Затым з'явіўся джаз-квартэт Александра Разанова. Мы ставілі ў ягонай версіі танга самагубцаў петербургскага. Пра аналігі вакальных бэндаў у БССР да пачатку вайны нічога не вядома. Кракатук. У другой ж Рэчы Паспалітай адначасова з хорам Дана існавалі і шматлікія іншыя падобныя калектывы, чальцы якіх неаднаразова пераходзілі з аднаго бэнду ў іншы. Генры Кварс сабраў у Варшаве трыё «Jazz Singers» з амаль аднафамільцам дырэктара белдзяржэстрады Тадэвушам Блёмбергам, сцэнічнае прозвішча Ольша. У Львове працавалі хор Эрыана, кіраўнік Ян Эрнст, і хор Весовай Пянткі. У Вільні Happy Boys, можна згадаць і хор Радіана, хор Зарэмбы, Весолам Чвуркен Лётнікув, жаночы вакальны бэнд Т4. Але ж другім па папулярнасці пасля хору Дана лічыўся хор Юранда. Перад тым, як перайсці да яго, давайце яшчэ спынімся на гурце, заснаваным Мячыславам Урублеўскім, тым самым акампаніятарам Толі Манкевіч з мінулага выпуску, і таксама дырыгентам ды кампазітарам. На беларускі манер Мячыслаў нарадзіўся не ў Беларусі, нават не ў Польшчы, а ў 1904 годзе ў расійскім Ростове-на-Доне, ці то ў Таганрозе. Вучыўся пасля ў гімназіі ў сібірскім горадзе Нерчынску. Гэты факт нібыта намякае на паходжанне з сям'і ссыльных. Вядома, што бацька Альфонс Урублеўскі кіраваў вакол байкальскай чыгункай, а маці з імем Фартуната паходзіла са Станкевічаў, таксама беларускі шляхецкі род. Кракатук. Дарэчы, найстарэйшы беларускі джазмен Браніслаў Сармонт выводзіць свой радавод ад шлюбу былога французскага жаўнера П'ера Сармонта з гарадзенскай прыгажуняй Катажынай Урублеўскай. Валерий Урублеўскі — это яе брат. Паўстанец? Да, паўстанец. Тут пайшоў наш куст. Ён жа з Каліновскім быў, а потым парижскай камуне. А калі камуна пацярпела паражэнне, яны эмігрыравалі ў Лондан. У Лондоне ён зблізіўся з Энгельсом, Марксом і удзельнічаў у стварэнні інтэрнацыянала. Вот такая знакамітасць. Szelestnej nocnej ciszy stary park królewski śpi, srebrnym blaskiem księżyc śni. Baziu księżnej pani czeka drzwi, pani dźwięk gitary słyszy, w tkliwej romantycznej pieśni ton poszedł, zapewne to on. Вальс «Серенаду» Мячыслава Урублеўскага заспяваў Тадэвуш Фалішэўскі разам з аркестрай гавайскіх гітараў Віктара Тыхоўскага. Мячыслаў увогуле складаў уласныя вальсы рознага гатунку: ангельскі, тырольскі, гавайскі, а таксама танга ды слоу-фоксы. Адзін з іх з голасам Анджэя Багуцкага паслухаем неўзабаве. Кракатук. Пасля кастрычніцкага перавароту ў Расіі Урублеўскі накіраваўся ў Маньчжурыю, а ў 24 годзе ў Шанхаі атрымаў польскі пашпарт ды быў рэпатрыяваны. Праз год у 25-м Мячыслаў паступіў у вышэйшую музычную школу ў Варшаве на клясы фартэпіяна і тэорыі музыкі, браў дадатак прыватныя урокі кампазіцыі ды кантрапункту. Адным з ягоных настаўнікаў стаў зноў жа растаўчанін Юры Жураўлёў. Dopiero dziś się
widzę. Dopiero dziś sam siebie wprost się brzydzę. Co zrobiłem, nie wiem. Wiem, że jestem cham. Dopiero dziś. Mam rację, prawda? Mam. У 1931 Мечыслаў займеў дыплом віртуоза, а менавіта піяніста і кампазітара. Але сваю музыканскую кар'еру ў Рублеўскі пачаў як тапёр, граў у кінатэатры «Пэці Трыяно» у гмаху Варшаўскай філармоніі. Кракатук. У тым жа годзе ў Рублеўскі не толькі пачаў акампанаваць Толі Манкевіч, але і заснаваў адзін з першых у Польшчы вакальных квартэтаў «Рэвеллерсі польсцы Каламбія». Бэнд праіснаваў толькі адзін сезон, але паспеў выступіць, акром Варшавы, у Берліне, ды запісаць пару плытак. Nie daj na piersi Зрэшты, па расфармаванні вакальнага бэнду песні Рублеўскага працягвалі спяваць іншыя польскія рэвелерсы. Далейшая біяграма пана Мечыслава, складзеная Кшыштафам Карпінскім, сведчыць, што ў 32-35 гадах ён кіраваў 20-асабовай аркестрай у варшаўскім кінатэатры «Холлівуд». У якасці кампазітара супрацоўнічаў са сталічнымі тэатрамі рэвю, нават пісаў балетную музыку для ансамблю Фелікса Парнела, дзе тады працаваў танцор Ежы Ней, будучы ўдзельнік джаз-аркестры БДЭ і дзярж-джазу БССР. За гэтую музыку Рублеўскага адзначылі на Алімпіядзе 1936 года ў Берліне. Кракатук. У другой палове 30-х Мечыслаў Рублеўскі працягваў выступаць у розных складах, практыкаваў і сола у кактэйль-бары. У астатнія перадваенныя гады граў з салённай аркестрай у рэстарацыі гатэлю еўрапейскага. Варшава, Кракаўскае прадмесце 12. Падчас нямецкай акупацыі музыка застаўся ў польскай сталіцы, а пасля вайны наведаў з канцэртамі самыя розныя куткі свету: Японію, Перу, граў у першаразрадных месцах Новага Йорку, жыў у Швецыі ды Канадзе.
Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Гісторык Томаш Лерскі пра польскіх рэвелерсаў. Такія хоры зачароўвалі слухачоў найперш разнастайнасцю стыляў, багаццем рэпертуару, умелай раскладкай твораў на галасы і зручнай аранжыроўкай, якая ўлічвала галасавыя магчымасці выканаўцаў. Удзельнікі хору гралі на інструментах і маглі выкарыстоўваць гэты навык для дасягнення камічных эфектаў. Усе песні падаваліся лёгка, жартаўліва, з элементамі акторскага і эстраднага мастацтва. Яны не пазбягалі свінгу, дыскету, ствараючы з кожнай песні маленькі тэатр. Хур Юранда запрашае на танга аўтарства Рублеўскага. Słowa są niczym w miłości, serca nam mówią to najprościej. Nie trzeba słów, gdy mówią oczy, usta kłamią, oczy nie. Kiedy oczy masz płonące, nie czas myśleć o wyłące. Lecz gdy ich cień blask zamroczy, wiem, że jest wtedy źle. Bo nikt nie umie kochać tak, odczujesz mej miłości brak. Powrócisz do mnie znów, spragniona twych słów. Bo nikt nie umie kochać tak, odczujesz mej miłości brak. Chcesz wiedzieć, jak gorąco kocham cię, spójrz w oczy me. Ежы Юранда часам блытаюць з Ежы Юрандотам. Яны дзейнічалі ў адзін час і абодва пісалі тэксты песень, але першы Ежы быў перадусім артыстам, піяністам, кампазітарам і дырыгентам, а другі паэтам, драматургам, сатырыкам і, дарэчы, мужам Стэфаніі Градзеньскай, літаратаркі і акторкі. Прычым у абодвух выпадках маем справу з псеўданімам, які адсылае да гістарычнага раману Генрыка Сянкевіча «Крыжакі». Персанаж раману, польскі рыцар Юранд са Спыхава, помсціць крыжакам за смерць жонкі. Хаця варта зазначыць, імя Юранд самой па сабе паходзіць ад нямецкага «Арнольд», перагукаецца з Юрыем ды Ежы. Дык вось сапраўднае прозвішча Ежы Юранда Кашуцкі, а Ежы Юрандота Глейгевіч. Кракатук. Вашай увазе гратэскнае танга, акуратна словы Юрандота у выкананні хуру Юранда. Усяго бэнд спяваў болей за дзесятак тэкстаў пана Глейгевіча. Gdy donna Kaśka okno otwiera, pod chlewkiem widzi cień kawalera. To senor Wojtek, smutny i blady, gra na widłach serenady. A donna Kaśka słucha kancony, ku niebu wznosząc rok rozmarzony. lecz Wojtek z niczem wraca do gumna, bo donna Kaśka to senolita dumna jest. Donna Kaśka i Wojtek kawalero, flirt niewinny zaczęli dopiero. bowiem Donna, choć serce oddać skłonna, pragnie kawalera bohatera mieć. aż raz gdy Wojtek z Kaśką flirtował, nagle napadła ich wściekła krowa. Odważny senor z kijem jaździwy wystąpił śmiało do koryty. A donna Kaśka w strachu umiera. I skrycie modli się za torera. Gdy kij wpysk krowy pięknym bił gestem, szepnęła wreszcie: o kawalero, jestem
Згодна з біяграфіяй, Ежы Юранд Кашуцкі нарадзіўся 30 студзеня 1905 году на поўдні гістарычнага Падляшша у Седльцах, 160 кіламетраў ад Беластоку. Горад дагэтуль мае версію пагоні у якасці гербу. Яго бацька Казіміш Кашуцкі быў прэзідэнтам Каліша. Гэты горад называюць гістарычнай сталіцай Велькапольскі, рэгіёну у заходняй частцы сучаснай Польшчы. Там жа ў Калішы Ежы скончыў музычную школу. Ад пачатку 20-х не менш, чым музыкай, юнак зацікавіўся спортам. З 25-га прадстаўляў каліскае таварыства цыклістаў, то бок раварыстаў. У 1928 годзе браў удзел у алімпійскіх гульнях у Амстэрдаме, прадстаўляў Польшчу ў роварным спрынце і выйшаў у чвэрцьфінал. Тады ж Ежы ўсталяваў польскі рэкорд у той жа катэгорыі – 19,6 секунды. Тым не менш, ужо праз год хлопец адмовіўся ад спартовай кар'еры, бо падчас аварыі на матацыкле страціў 2 пальцы. Ежы Кашуцкі вырашыў цалкам аддацца музыцы, паступіўшы ў Варшаўскую кансерваторыю. Кракатук. Будучы, альбо, скажам так, прота-хур Юранда утварыўся з выпускнікоў каліскай музычнай школы пры музычным таварыстве імя Шапена. У пачаткова-аматарскім квартэце значыліся В. Крыцкі, Ф. Асецкі, Станіслаў Здалінскі ды Мар'ян Ротенгрубер, сцэнічны псеўданім Рышард Маррот. Прафесійны статус калектыў набыў увосень 1932 году, калі яго узначаліў Ежы Юранд. Proszę panów, grunt to śpiew, la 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 la. Śpiewa słowik pośród drzew, la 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 la. O, więc słowika przykład bierz i jak on zaśpiewaj też. Będziesz gwiazdą, jeśli chcesz, la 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 la. A śpiewaj dzień i noc, la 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 la. Gam i ćwiczaj moc, la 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 la. O, no tak, ładnie śpiewasz. Śpiewaj, gdy masz słuch, la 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 la. Mocno wciągnij brzuch, la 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 la. La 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 la. Śpiewaj też kantem, średnicą belkantem i solo i chórem. Pokaż, że masz koloraturę. Weź na maskę głos, la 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 la. Śpiewaj nie przez noc, la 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 la. La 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 la. Takich lekcji śpiewu 6, la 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 la. Do opery można wleźć, la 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 la. Toska, Manon, Butterfly dla śpiewaków istny raj. Proszę próbkę głosu daj. I proszę bardzo. La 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 la. Śpiewaj dzień i noc, la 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 la. Kam i ćwiczaj moc, la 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 la. Dim, dim, dim. Śpiewaj, gdy masz słuch, oj, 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 oj. Mocno wciągnij brzuch, la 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 la. La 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 la. Śpiewaj dziś kantem, średnicą belkantem i solo i chórem. Pokaż, że masz koloraturę. Weź na maskę głos, la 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 la. Śpiewaj nie przez noc, la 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 la. La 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 la. La donna è mobile, qual piuma al vento. Czekaj, teraz ja ci tę rzadko spotykaną partię zaśpiewam. Panowie i panie, do stołu tak, posłuchajcie. Szatanie, ja wzywałem cię. Oto mi jest. Ho, ho, ho. A teraz razem, chłopcy. La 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 la.
Адзін з першых выступаў хору «Юранда» адбыўся 29 снежня 1932 году. Вакальны бэнд паўдзельнічаў у рэвю вясёлага тэатру ў Варшаве. Праз 4 месяцы каліскія рэвалерсы спявалі ў прадстаўленнях тэатру «Праске ока». Затым у кавярні «Карльтон», дзе працавала кабарэ Людвіка Сампалінскага Казанова, у тэатры «Стара банда» в Холлівуд. Але першай пастаяннай і найбольш паспяховай пляцоўкай для хору стаўся таксама варшаўскі тэатр «Велька Рэвія». Кракатук. Квартэт хутка здабыў папулярнасць у Польшчы, канцэртаваў і за мяжой, у Латвіі, Эстоніі ды Галянды, часцяком выступаў у вайсковых частках ды ў прамым этэры польскага радыё. У наступным гратэскавым факстроце «Радыёапарат», як пазначана на кружэлцы, на музыку Ежы Юранда ды з эфектам пераключэння хваляў, таксама называюцца шматлікія гарады свету, у тым ліку Вільня. Przy aparacie ja, jak zgodna nas para, jak ręce radio gra. Pośród szmerów, gdy rośnie ciągle gwar, z fal eteru wyławiam pioski czar. Melodię z oddali i dźwięków różnych stron, znów para po fali, a tak wygląda to. Che fatto no se no no da paritto tango no se no siesta se no no to tam kochanie wymyślę o tranie Alaska. Pół roku zima, kto tutaj wytrzyma? Alaska. Herbaciarni małe chinki, żółte niczym mandarynki. Czark i Majwą oczekują na saliwa, zakochają się mi chyba. Wędrówka skończona, do domu wracać czas. W rodzinnych też stronach zabawi radio nas. Więc Warszawa i Kraków i Łódź, Katowice i Poznań, Toruń, Lwów. Lecz także tu szatan znów dał się sprawę tą i figle nam płata, mieszając dźwięków sto. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, już rwie. Wąski należy starannie obedrzeć zwierza, oczywiście nie niszcząc zwierza, gdyż może ono być bardzo korzystnie sprzedane. Na Kaziukach nie namawiał, da jakichś ślicznych używał słów. Takie ni tam mój hrabia, więc paszo mój bratku bywaj zdrów. Пані, де-факто його були пані, то у нас кожний храб'я, а води пані, то нема кому носити та далі. Tajo, jak lwów, kochany stary Lwów, to miasto moich snów. Tajo, Londyn, Paryż, Rzym, za co w tych miastach masz, to nie ryczaków nasz. Cała Polska śpiewa. Dzień dobry Państwu. Będziemy śpiewali taką starą pioseneczkę Hej tam w polu jezioro. Państwo już tą pioseneczkę kiedyś śpiewali, więc proszę chórem. Hej tam w polu jezioro, przy niem drzewko zielone, a przy drzewku chałupa, a w niej dzieci 8. Ładnie Państwo śpiewają, ale nie bardzo. Proszę się poprawić. Kobiety też. W chacie dzieci 8, a przy chacie jest drzewko, a przy drzewku jezioro, przy jeziorze chałupa. Na dzisiaj bardzo Państwu dziękuję. Następne śpiewanie za tydzień o tej samej porze.
Цифровая бібліятэка польскай пёсэнкі зазначае, што хор Юранда спецыялізаваўся на гратэскных творах і музычных пародыях, спяваў таксама цыганскія куплеты ды расійскія рамансы. Можна дадаць яшчэ расійскія ды вугорскія факстроты, індускія, гавайскія ды бразыльскія танга, тырольскія і мексіканскія вальсы, великапостныя спевы ды велікодныя палянезы, старадаўнія рыцарскія песні ды традыцыйныя народныя з розных рэгіёнаў. Кракатук. Акром таго, варта заўважыць, у рэпертуары меліся творы нараджэнцаў заходняя Беларусь, Зыгмунда Беластоцкага ды Якуба Кагана, піянераў польскага пасля беларускага джазу Зыгмунда Карасінскага ды Ежы Пецерсбургскага. Хор Юранда гучваў на свой манер танга Оскара Строка, песні братоў Рознераў, далёкіх кузэнаў Эддзі. Сярод тэкстаў, што выконваў вакальны бэнд, гучэлі словы Юльяна Тувіма ды Уладыслава Шленгеля, паэтаў, якія кожны па-свойму мелі дачыненне да Беластоку. Дарэчы, піяніста Ян Маркоўскі дэбютаваў як кампазітар менавіта з песень для хору Юранда, у тым ліку «Дзяўчына з Гаіці». Dziewczyny z wyspy słońca i ta melodia wrząca wciąż przyzywa mnie. Запісы хору Юранда надзвычай актыўна выдаваліся цягам 30-х гадоў. Да нашага часу захаваліся каля сотні іх кружэлак, то бок у рэпертуары войс-бэнд меў больш за 200 пазіцыяў. Кракатук. Уласна, Ежы Юранд Кашуцкі не толькі з'яўляўся бэнд-лідарам, дырыгентам, але і складаў цалкам аўтарскія песні, аранжаваў іх, акампанаваў калегам на фартэпіяна. Без двух пальцаў, нагадаю. Ежы пісаў збольшага модныя ў 30-х журботнае танга. Склаў таксама цыкль вайсковых песень пра сапёраў, жандармаў ды піянераў. Гэтак у Польшчы называлі жаўнераў інжынерных войскаў. Акром уласнага калектыву песні Юранда выконвалі і розныя сольныя выканаўцы, як Тадеуш Валішэўскі. А гучэць яны маглі не толькі з фартэпіянным акампанементам аўтара, але і ў пашыраных складах з акардэонам, духавымі, не кажучы пра паўнавартасныя аркестры. Żołnierskiej piosni waszej, tej rodzimej, swojskiej naszej, niechaj płynie ton. Niech uderza w serca wasze, w serca proste, szczere nasze, dłoni wam jak dłoń. Niech z ust waszych zawsze płynie, czy w plutonie, czy w drużynie, piękny polski śpiew i niech życie wam okrasza pieśń wesoła swojska nasza. Niech zagrzewa krew. Штат хору Юранда, падобна з іншымі рэвалерсамі, рэгулярна абнаўляўся. Музыказнаўца Дарыюш Міхальскі дае наступны пералік па стане на 1932 год. Ежы Юранд Кашуцкі, фартэпіяна, Рышард Марат, барытон, Александр Пухальскі, бас, Зыгмунд Пятроўскі, тэнар і Мячыслаў Любаньскі, другі тэнар.
То бок з каліскага протаскладу засталіся толькі першыя двое. Пан Пухальскі, перад тым як трапіць да Юранда, адзначыўся ў расійскім хоры Сямёнава. Хор утварылі ў Варшаве артысты-эмігранты. Калектыў меў папулярнасць перадусім на ўсходніх крэсах Польскі. А бацька пана Пятроўскага, Фелікс, у вольны ад асноўнай працы час узначальваў мужчынскі хор працаўнікоў гарадскіх трамваяў. Пазней з таго хору утварыўся іншы калектыў «Сурма», што існуе дагэтуль. Сын Зыгмунд таксама пэўны час кіраваў трамваем. Кракатук. Напрыканцы 1936 года усе названыя 4 вакалісты перайшлі з хуру Юранда ў хур Орлянда. Пан Марат да таго ж запісаў шэраг сольных кружэлак. Іх замянілі спевакі са Львова, даўнія ўдзельнікі хуру Эрыана. Назовем некаторых пасля фокстроту на словы Шленгеля, які Юранд і кампанія запісалі акурат у 36-м. Пра Шленгеля слухайце частку 8. Winnica, Paryż, Wiedeń, Palenica, Berlin, Płock, Panama, ta dama ta sama jest wciąż. Праз перадваенны склад хуру Юранда 36-39 гадоў прайшлі Мячыслаў Зялоўскі і Ўладзімеш Божык, абодва з хуру Эрана, Тадеуш Шеву Закжеўскі, Казімеш Пареда, Чэслаў Янушеўскі, Адам Грушчынскі, Роман Хаміцкі, Зыгмунд Сільвестровіч, Еўфеміюш Яр ды іншыя. У прыватнасці пан Божык у даведніках пазначаецца як украінец. Ён меў псеўданім Нат, падчас нямецкай акупацыі кіраваў украінскім хорам. Пан Шеву, перад тым як трапіць да Юранда, пэўны час жыў у Францыі ды Італіі, а памёр пасля вайны ў Беластоку. Пан Пареда адначасова з хорам Юранда спяваў у Вялікім тэатры ў Варшаве. Пан Грушчынскі, таксама оперны спявак паводле адукацыі. Кракатук. Дадам, што ў вакальным джазе Юранда адзначыўся і згаданы раней Тадеуш Богданович з хуру Дана. Як запрошаныя зоркі далучаліся і кабеты, у прыватнасці Нора Ней і Толя Манкевіч. З калектывам супрацоўнічала і Галіна Вюркоўская-Юрандова, жонка Ежы, якая грала на акардэоне і складала ўласныя песні. Вось адна з іх. Czuję to dobrze i wiem, że szczęścia to wróci znów dzień, więc na to nie smutek i żal, i na to tęsknot nocna daj, lecz choćbym raz zapomnieć chciał, ten dzień to tyle szczęścia dał. Роўна за 2 гады да пачатку другой сусветнай хор Юранда разам з Толі Манкевіч выступалі ў падкарпацкім Пжэмыслі. Рэцэнзэнт пакінуў сведчанне ў выданні «Земя Пжэмыска». Заля была запоўненая публікай. Вечар выдаўся цудоўным. Толя Манкевіч захапіла прыгажосцю свайго салаўгінага голасу і грацыяй. Хор Юранда нічым не саступаў хуру Дана. Пжэмысль быў зваяваны мілымі артыстамі са сталіцы. Кракатук. Хор Юранда ізноў завітаў у Пжэмысль 10 студзеня 1939 году, ды ўжо ў іншай кампаніі, з акторкай Хеленай Грасунай і чарнаскурым музыкам Гамільтанам, які граў на гітары «Добро» з металічным рэзанатарам. Засталіся і супольныя фотаздымкі. Урывак з рэцэнзіі. Значна ажывіў залю таксама гратэскавы спявак Гамільтан. Аўтэнтычны мурын. Паслухаем тады блюз. Прынамсі гэтак абазначаецца экзатычная песня Фанні Гордан, якую хор Юранда запісаў з Зоф'яй Тэрне, украінскай габрэйкай з Роўна.
miłości czy też w trosce rozbrzmiewa cichy żal. Po pracy w dzień upalny przy wtórze szumu drzew brzmi ten sentymentalny, niezapomniany śpiew. Na duszę smutek padł i tak się w serce wkradł, gdy dawnych wspomnień opadł moje. I egzotyczny, daleki był świat. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Галасавы джаз. Першы ў Беларусі. Што тычыцца хору Юранда, то пасля супольных гастроляў з Норай Нэй выбух Другой сусветнай вайны заспеў у Львове. Аб тым сведчыць краязнаўца Ірэна Клімашэўская. Відавочна, што пераезду ў Беласток пасадзейнічаў кіраўнік Белдзяржэстрады Арон Блюмберг. Засталася дата падпісання двухгадовага кантракту 1 кастрычніка 1939 году. Кракатук. Напрыканцы студзеня 40-го году, ужо як штатная адзінка БДЭ, хор Юранда даў серыю канцэртаў у так званым новым тэатры Беластоку, апошні супольны з тэатрам мініятураў, між іншым. Газета «Вольная праца» пазначала ў праграме хору народныя песні, казкі і гэтак далей. Як мы ведаем, 10-11 лютага таго ж году хор Юранда выступіў разам з джаз-аркестрай Белдзяржэстрады ў старым тэатры «Палас». Którzy nie znał, wszyscy znamy, więc zaśpiewamy wnet. Treść prosta jest i rzewna, raz była królewna, nie królewna, lecz dziewczynka, Alinka, Inka. Nie, czerwony kapturek, najlepsza wszystkich córek. Ale nie, ale gdzie? Ona wnuczką była, babci miała. Cioci miała, syna miała. Nie, za słowa mnie nie łapcie, no więc powiedzmy miała babcię. No i co? No nic, i babci zachorowała i umarła. A, ua, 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 ua. Biedna babcia była chora, wezwano doktora. Doktor kazał wyjść na diecie, ale skąd panowo źle? Przyszły do niej krasnoludki, przyniosły jej wód. Sam nie wiem, przestań bredzić, no ja powiedzieć chcę. Cicho się, czerwony kapturek, wziął kurkę i kożurek. Potem zjadł, poszedł spać, no i śniło mu się. Co się śniło? Że musiał spać. Rada, rada, czerwony kapturek szedł polem przez pagórek. Nagle w las się las, a tu niedźwiedź, dwa niedźwiedzie, trzeci niedźwiedź, kilka niedźwiedź wraz. Czerwony kapturek miał dość tych awanturek. No i co, no i co? I zobaczcie, biegiem zjadł pewnie, no zapewnie przecież to jest... Czerwony kapturek miał w nosie dwoje dziury. No i cóż, ani róż i dwie dziurki w nosie skończyło się. Skończyło się już. Юранд і таварышы прадставілі міні-пастаноўку паводле братоў Грымаў на музыку Уладыслава Данілоўскага і словы Юльяна Тувіма. На менскай афішы ў сакавіку 40-го году калектыў ужо абазначаўся як... Ну, такі вакальны. Раней у нас называлось джаз-гол. Прыгадвае дачка Ежы Бальзацкага Люцына Халіп. Гол ад азначэння галасавы, то бок вакальны джаз.
Кракатук. Беларуская дзяржаўная эстрада, памяшканне клубу імя Сталіна, 17 сакавіка «Джаз-гол» – ансамбль пад кіраўніцтвам Юранда. У праграме песні савецкіх кампазітараў, імітацыя джазу, жартаўлівыя песні да іншыя. Пачатак о 9 гадзіне вечара. Такі анонс апублікаваны ў 61-м нумары газеты «Савецкая Беларуссія» за 40-й год. Джаз-знаўца Якаў Басін зазначае, што серыя менскіх канцэртаў цягнулася некалькі тыдняў. Serce płonący wiecznie w piersiach ogień. Serce najcudowniejszy życia skarb. Serce to czyści mnie takie drogie. Proszę i ogień, co niemocnieniu skrótny dzwan. Гэты спеў з «Весёлых ребят» на музыку Ісака Дунаеўскага Юранд аранжаваў яшчэ ў 1934 годзе, калі джаз-камедыя, так яе падпісвалі на афішах, выйшла на экраны. Кракатук. Даследчык Бартломей Бернацкі піша, што ў 40-м годзе джаз-гол Юранда выправіўся ў 4-месячнае турнэ па Савецкім Саюзе, наведаў таксама Ломжу ды Вільню. Тагачасная газета «Правда Віленская» правяла словы бэнд-лідера. «Я пераканаўся, што нідзе ў свеце артысты не цэняцца так высока, як у СССР. Менавіта тут нам далі стымул для падвышэння артыстычнага ўзроўню». Газета дадае: «Музыка, які сваім талентам працаваў на такой узнёслай ніве мастацтва, у капіталістычным ладзе не меў магчымасці выказацца. Цяпер для нашых музыкаў бліснула зара лепшая будучыні. Таму нічога дзіўнага, што пры рэгістрацыі ў музыканцкі прафсаюз пануе нязвыклы рух». Таварыш – рыцарскі спеў 16 стагоддзя. Synowie niebios, kochankowie ziemi, niedługo bawią między śmiertelnymi. Towarzysz dzielny Polek w pięknej chwale, lecz w samej śmierci jeszcze śpiewał stale. Ojczyzna tobie ramię, a serce całe mrówej, kłaść za was życie, w śmierci szukać chluby, to jest prawego towarzysza znanie. Kłaść za was życie, w śmierci szukać chluby, to jest prawego towarzysza znanie. Юранд апярэдзіў Рознара і Петербургскага і ў выданні сваіх першых савецкіх кружэлак. Згодна з архіўнымі дакументамі, гука-сесія беларускага джаз-голу адбылася 5-6 чэрвеня 1940 году. Бэнд запісаў як мінімум 4 песні, то бок пару кружэлак, кожная з якіх неаднаразова перавыдавалася. На этыкетках калектыў падпісалі як «Вакальны джаз-ансамбль пад кіраўніцтвам Ю.К. Юранд», што значыць Юрыя Казіміровича, але прозвішча чамусьці не скланялі. На пасляваенных выданнях прозвішча бэнд-лідера увогуле не друкавалася. Кракатук. Згодна з прэсай, у склад джаз-голу Юранда узору 40-го году уваходзілі Роман Хаміцкі, тэнар, Эўфіміюш Яр, другі тэнар, Капысцянскі, барытон, і Бракоўскі, бас. Апошнія два, на жаль, без імёнаў. У расійскім варыянце іх ініцыялы пазначаліся адпаведна як О і Д. Адметна, што двое з названых вакалістаў мелі здольнасць да складання спеўных тэкстаў. Адна з 2 савецкіх кружэлак джаз-голу акурат змяшчае на першым баку танга на словы Яра, на другім Бракоўскага. Музыка Юранда. Пан Яр – гэта той самы актор другога пляну з фільму «Бяздомны» з саундтрэкам Шаевіча. Слухайце частку 22. To szczęście lejnie
зеленым, где грустит отрадно, счастливо, эту песню пою. Відавочна, што цягам кантракту з Белдзяржэстрадай вакалісты Юранда змяняліся, як і за польскім часам, бо, да прыкладу, удзельнік джаз-голу Чэслаў Янушэўскі ўжо ў верасні 1940-го заснаваў уласны вакальны бэнд. Каму калектыў падпарадкоўваўся, незразумела, але сваю першую праграму ён рыхтаваў ва ўсесаюзнай студыі эстраднага мастацтва ў Маскве. Па вяртанні ў Польшчу гэты джаз-гол называўся па аналогіі «Хурым Чэянда», то бок Чэслава Янушэўскага. Пад фінал пачуем, як яны ўслед за Хурым Юранда выводзілі шлягер Оскара Строка. Кракатук. Такім чынам, у адзін час з аркестрамі Рознера Бельзацкага і Гольда Пецярсбургскага першы беларускі джаз-гол аб'ездзіў з гастролямі Савецкі Саюз. Аднак Рыхтык Манкевіч, Шленгель, альбо Баруньскі, Каташык з пачаткам вайны паміж Сталінам і Гітлерам бэнд вырашыў вярнуцца ў акупаваную немцамі Варшаву. Далейшая гісторыя Хуру Юранда тычыцца наступных дзесяцігоддзяў, мы і так занадта заглыбіліся ў 40-ы. Адзначу толькі, што калектыў праіснаваў да 1960 году, калі Ежы Кашуцкага не стала. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Мое бедное сердце, наша любовь — это тайна, прошлое вновь не вернется. Мы сиротливо одни. Мое бедное сердце, наша любовь и случайно, счастье назад не вернется. Спи, усни. Помнишь, как ты меня ласкала, как бьется сердце вновь без тебя, и слез сдержать не мог. Просто друг другу в первый раз сказали любви слова, но какие слова! Прошлое вновь не вернется.